Припинок. Крыштафовича. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён Вулька. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 35. Припинок. Мікрараён Вулька. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вулькаўская. Припинок. Вулькаўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рабінавая. Припинок. Рабінавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Мікрараён Паўднёвы. Припинок. Мікрараён Паўднёвы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Машынабудаўнічы завод. Припинок. Машынабудаўнічы завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод Цветатрон. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Завод Цветатрон. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральная. Припинок. Цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Луцкая. Припинок. Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рынак. Лагуна. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 35. Припинок. Рынак. Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кавалёва. Припинок. Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пугачова. Припинок. Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зарэчны. Припинок. Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гузнянская. Припинок. Гузнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крушынская. Припинок. Крушынская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Партызанскі праспект. Припинок. Партызанскі праспект. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр «Усход».
Припинок. Гандлёвы цэнтр «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – пажарнае дэпо. Припинок. Пажарнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – аўташкола. Припинок. Аўташкола. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рамбытэхніка. Припинок. Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – панчошны камбінат. Припинок. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – дываны Брэста. Припинок. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – кіеўская. Припинок. Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Бярозаўка. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Припинок. Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Радужная. Припинок. Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Новосельская. Припинок. Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Чырвонагвардзейская. Припинок. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Рыст Абл Аўтатранс. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Рыст Абл Аўтатранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Изыменная. Припинок. Изыменная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. канцавы прыпынак. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Санта-Брэмар. Канцавы прыпынак.